Дзень добры, шановное панство! Вёска Люшнева. А знаходится гэтая вёска у Баранавіцкім раёне Брэсцкай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння Республика Беларусь. Ну, адкуль такая назова? Што нашы продкі мелі на ўвазе, калі такую назову давалі? Гэта Бог яго ведае. Ну, хаця паразважаць вось можна. У нашай беларускай мове ёсць такое слово «люшня». І люшняй колись вось называлі падпорку для ручак у возе, ну, якая апіраецца на вось. Вось гэта люшня. Ну, дык, можа, тут нейкі дядька жыў, ды вырабляў гэтыя люшні для воза. Хто яго знае? Ну, гэтым хай займаюцца навукоўцы. А мы з вами давайте глянем, што тут ёсць сёння і што тут было колись. Наперад! Один вылуво, я пьешня еще на свою. На свою голубку поглядай, что я вой. Что я вой, голубка, замечена крылышком. Правая крылышко, ох, да чечена. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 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 Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Па пісьмовых крыніцах вось гэтая вёсачка Люшнева ўзгадваецца яшчэ на пачатку 16 стагоддзя. У 1510 годзе ў Метрыцы Вялікае княства Літоўска ўзгадваецца такое Люшнева поле. Але вось невядома, хто тут сеяў на гэтым люшневым поле. Ну, але думаю, ўсё, што пасеялі, сабралі і ўжылі з пользаю. Але таксама невядома хто. Але вось у другой палове 16 стагоддзя ужо на гэтым люшневым поле вядома, хто сеяў збожжа. Гэта такія былі сангушкі. Тут у іх маёнтак ужо быў сангушак, і уладары вось люшневым Алексей Михайлович Сангушка Кашырскі. Сангушкі, паважанае панства, гэта старажытны беларускі, ну, ці раней казалі ліцвінскі шляхецкі род. Сангушкі карысталіся гербам пагоня. Ну і пачатак свой набралі ад Хведара Альгердавіча. У Хведара Альгердавіча быў сын Александр, ну, якого памяншальна звалі Сангушка. Ну, вось зараз як жа, у пашпарце, напрыклад, напісана Александр, а завуць там Саня, Санько, Шурик, Александрик, ну а колись яшчэ казалі Сангушка. Вось ад гэта імя Сангушка і пашло прозвішча. Ну і пазней пашлі ўжо розныя разгалінаванні гэтых сангушак. І тыя сангушкі, што жылі ў Ковелі, зваліся сангушкі ковельскія. Тыя, што жылі ў Кашыры, зваліся сангушкі кашырскія. Вось сангушкам кашырскім Люшнева і належала. Ну, але все-таки люшнеўскімі сангушкі звацца не захацелі. Ну, можа б, калі б сангушкі кашырскія тут пражылі трохі даўжэй у Люшнева, то, можа, і пачалі б звацца сангушкі люшнеўскія. А так вось першы ўладар гэтых сангушак кашырскіх Александр Михайлович, значыць, пабраўся шлюбам вось у другі раз з Богданай Мсціслаўскай. Ну і колькі ён пражыў, невядома, памёр дядзька.
памёр, і Люшнева перайшло ўжо да Богданы Мсціслаўскай. Но Богдана Мсціслаўская, яна паплакала, пагаравала па мужу, ну і калі слёзы ўсе выплакала, знайшла сабе новага абранніка, Андрэя Ціханавецкага. Ну, але Ціханавецкаму Люшнева не перайшло, бо ў Богданы с Ангушкам Кашырскім была дачка Ганулька. Ну, і калі Ганулька падрасла, значыцца, ну і выйшла замуж за Сапегу, то, значыцца, Люшнева і перайшло за ёю ў пасаг Міхайлу Сапегу. І тут ужо на гэтых люшнеўскіх палях сеялі жыта ўжо іхнія дзеці сапежата. Ну, а ад Сапегаў Люшнева ўжо перайшло да Валовічаў. Праўда, як яно патрапіла да Валовічаў, я не ведаю, але дакладна вядома, што ў 17 стагоддзі тут ужо жылі шляхцічы Валовічы. Гістарычная даведка. Валовічы. Беларускі шляхецкі род герба Багор'я. Прадстаўнікі якога з 15 па 18 стагоддзя займалі дзяржаўныя пасады ў Вялікім княстве Літоўскім. На пачатку вызнавалі праваслаўе. У 16 стагоддзі сярод валовічаў было шмат прыхільнікаў кальвінізму. Тады ж род падзяліўся на некалькі галін. У 19 стагоддзі існавала 4 галіны роду валовічаў. Дык вось адна з галін Валовіч, панове, як патрапіла сюды на пачатку 17 стагоддзя, дык пражыла тут больш за 300 гадоў, аж да 1939 года. Люшнева для іх стала гэта радавым гняздом. Ну, і я вам скажу, што Валовічы гэта чыста беларускі род. Ну, ад кончыкаў пальцаў да кончыкаў волос. І вядомы па дакументах Валовіча яшчэ з 15 стагоддзя. Вось на Гарадзеншчыне жыў такі баярын Ходька, і ў яго быў сын Грыня. Дык вось гэты Грыня Ходькавіч і першым пачаў пісацца Валовічам. І Грыня, вось гэты Валовіч, ён тады займаў пасаду вялікакняска Канюша. Дык вось гэты вялікакняскі Канюшы, Грынька Ходькавіч, які першы пачаў пісацца Валовічам, ён, панове, быў жанаты двойчы. З першай жонкай у яго нарадзілася 4 сыны. Гэта Лукаш, Богдан, Ян і Марк. А з другой жонкай, з Надзя Храптовіч, у яго было 3 сыны. Гэта якіх? Рыгор, Міхал і Павел. Ну і 8-7 сыноў. А ў тых 7 сыноў, ды і яшчэ шмат сыноў было. Вось так і пайшлі Валовічы па Беларусі. Ну і самым знакамітым з гэтага роду Валовічаў гэта быў Яўстафій Валовіч. Гістарычная даведка. Валовіч Яўстафій Богданович. Нарадзіўся каля 1520 года. Памёр у 1587 годзе. Дзяржаўны дзеяч Вялікае княства Літоўска. З 1576 года канцлер Вялікае княства Літоўска і кашталян Віленскі. Некалькі разоў ездзіў паслом у Маскву. У тым ліку і ў 1553 годзе, калі Івана IV не назваў царом. Адзін з лідараў апазіцыі пры заключэнні Люблінскай уніі ў 1569 годзе. Разам з іншымі магнатамі-праціўнікамі аб'яднання Вялікае княства Літоўска з Польшчай пакінуў Люблінскі сойм, адаслаў на Падляшша і Валынь адозвы з заклікам змагацца супраць уніі з Польшчай. Адзін з арганізатараў падрыхтоўкі статута Вялікае княства Літоўска ў 1566 годзе. Паводле веравызнання кальвініст,
падтрымліваў гуманістаў Васіля Цяпінскага, Якуба Скалінаўкі і Сымона Буднага. Сымон Будны прысвяціў Еўстафію Валовічу кнігу пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам. Еўстафій Валовіч, паважанае панство, ён быў вось праціўнік Люблінскай уніі. Але ў нас выхаду іншага проста не было тады. Ну, у нас же з усходу сусед хто? Маскоўскае княства, з якім у нас былі пастаянныя войны. І падчас гэтых войнаў наша дзяржава, Вялікае княства Літоўскае, вельмі аслабла. Но калі мы папрасілі дапамогі ў палякаў, то тыя сказалі, што уваходзьце ў склад Польшчы, і мы вам дапаможам, а не ваши справы, змагайцеся самі. Ну і куды ты дзенешся? І нікуди ти, братка мой, тут не дзенешся. І 1 ліпеня 1569 года быў падпісаны міжнародны прававы акт аб'яднання Вялікае княства Літоўска і Польшчы ў адну федэратыўную дзяржаву Рэч Паспалітую. Акт гэты быў падпісаны ў Любліне, таму у ней завецца Люблінская. Ну і расказваюць, што вось наша шляхта беларуская, калі выходзіла пасля падпісання, то у іх на вачах былі слёзы, і яны казалі, што нашчадкі нам гэтага не даруюць. Вось пасля Люблінскай уніі пачалася паланізацыя нашага краю. Еўстафій Валовіч, паважанае панство, ён вельмі шмат намагання вось прыклаў для ўмацавання самастойнасці Вялікае княства Літоўска у новастворанай федэратыўнай дзяржаве Рэч Паспалітая. Ён займаў вельмі жорсткую пазіцыю. І ён настойваў, каб нават у прамовах не краналі вось вольнасць і гонар нашага беларускага народу. І ў сваім тэстаменце ён запісаў, каб усіх ягоных сялян вызвалілі, каб яны былі вольныя і маглі ісці, куды яны толькі не пажадаюць. А перад смерцю ён сказаў, каб пахавалі яго без розных там помпаў і цырымоній, без коней і зброі, таму што, кажа, не на вайну збіраюся, а на размову да пана Бога. І гэта быў вялікі патрыёт сваёй айчыны, і ён лёг вялізным валуном у падмурак нашай незалежнай краіны Беларусь. Сядзібны дом, паважанае панство, тут быў ужо ў 1599 годзе. Хто гэты дом паставіў? Сангушкі, сапегі. Ну, я думаю, што Валовічы, калі аселі вось тут, ну, надоўга. Ну, і побач з домом, які стаяў там, тут, на гэтай гары, вось, якую народе называюць Папова гара, Валовічы збудавалі царкву. І хавалі памерлі тут Валовіча ў гэтай Люшнівскай галіны. Тут вакол царкоўкі на гары былі могілкі. Ну, але з цягам часу та царкоўка прапала, знікла, зніклі і могілкі, і гэтую гару вось напалову ўжо знішчылі. А такое месца, дзе калісьці стаяла царква, дзе былі калісьці могілкі, лічыцца святым месцам. І вось лічыцца, што ў такіх святых месцах на царкоўныя святы вялікія злятаюцца анёлы и молятся за выратаванне душ людских грешных. Вот эта горка, когда-то была красивая гора, мы, дети, катались на лыжах, на санках, где на озеро выплывали, выезжали, вернее. За чего она называется Поповая, тут было рядом дом священников. И кто приезжал сюда, служители, это священные, они все жили в этом доме. Ну, потом где-то в 60-х годах этот дом снесли, а название так и осталось Поповой горы. Тут стояла когда-то церковь. Красиво говорили церковь тоже, ну, как обычно, молились люди раньше. А тут, где была церковь, потом были могилки, но тут были люди хороненные. И с той стороны горы были, видно, стрелянные, потому что мы открывали, глядели черепы, так они лежали вниз лицом, и были дырочки в этом, во лбу. Ну, а потом уже со временем раскопали эту гору, вывозили, насыпали у нас на улице, асфальт ложили, сыпали эти кости туда, и черепа, все разом. Все трещало под машинами, там засыпались песком. Я позвонил в райком партии, были запретили, потом другая организация приехала, опять начали копать, все улицы засыпали этим песком с костями. Вывезли эту гору, всю скелеты, все, вот теперь что превратили в мусорник, свалку. Жутко подходить и глядеть сюда. Теперь вроде бы берутся уже там все закрыть, захоронить это, но не знаю, когда-то что будет.
Тая драўляная царкоўка вось Валовічаў была знішчаная, а вось гэтая царква, дзякуй Богу, захавалася люшнеўская. Яна была тут пабудавана ў 1865 годзе і асвечана ў гонар успення Пресвятой Багародзіцы. Яна вось прайшла праз усе атэістычныя выпрабаванні. За савецкім часам яе хацелі зруйнаваць, знішчыць. Сюды, калі прыехалі вось з райкома партыі, пачалі хадзіць вакол царквы і сказалі, што царква стаіць на гарэ, яе зусюль відаць, і таму яна, ну, як бы псуе мясцовыя краявіды сваімі крыжамі, яе трэба знішчыць. І вось якраз тут пры гэтай размове быў мясцовы жыхар Іван Варабей, і ён сказаў, што ж вы будете знішчаць, гэта ж памяць колішняя, гэта ж памяць дзядоў. Ну, ім сказалі, мы без цябе разбяромся. Тады гэты Іван пачаў пісаць у Маскву лісты, і дапісаўся да таго, што з Масквы прыйшоў ліст, што будынак гэты пакінуць і тут зрабіць альбо тэатр, альбо ў ім адкрыць музей краязнаўчы. І так вось гэты будынак захаваўся. Ну, а пазней ўжо прыйшлі тыя часы, калі можна было ў храмах маліцца Богу. І храм быў адчынены для правядзення тут набажэнстваў. Тут і па сённяшні дзень вось зараз прыходзяць людзі і моляцца Богу. Царква была зачынена ў 1961 годзе, і яе ператварылі пад склад. І вось калі царкву закрывалі, то, кажуць, адна жанчына прыйшла і забрала крыж тут, ціхенька ўзяла. І гэты крыж она захоўвала ў сябе дома. І калі царкву вярнулі зноў вернікам, то яна зноў жа прыйшла і крыж перадала гэтай царкве. А яшчэ з той старой царквы захаваліся абразы вось з царскай брамы. Іх тады паспела забраць царква ў палонцы. І калі гэты храм быў вернуты зноў вернікам, то і абразы старажытныя з царскай брамы, з палонкі перавезлі і вярнулі зноў жа ў гэтую успенскую царкву. Недалёка ад царквы была сядзіба Валовічаў. Стаяў палац, які быў збудаваны ў 17 стагоддзі. Ну, і я вам скажу, што гэты палац, ён лічыўся самым прыгожым вось у гэтай мясцовасці. Ён быў драўляны, аднапавярховы, пасярэдзіне быў двухпавярховы порцік з калонамі. Дах быў гонтавы, чатырохсхільны, а з левага крыла быў цалкам зашклёны зімовы сад. І вось шкада, што такая прыгажосць не дайшла да нашых дзён. Наполеон Орда за цюднікам, на жаль, сюды не прыходзіў, але затое тут быў нейкі фотограф, і на яго фотаздымку палац Валовіча ў 30-х гадах выглядаў вось так. Унутраная планіроўка пакою вось тут у палацы Валовічаў у Люшнева была, кажучы, мовай навукоўцаў анфіладная.
Ну, гэта калі пакояў мала, але ўсе яны маюць вялікія такія памеры. Тут быў белы салон, была сталовая, была вельмі прыгожая бальная зала з высокай столлю, з маляванаю падлогаю, з выхадам на тэрасу. Ну і ў палацы яшчэ была капліца, такая хатняя, дзе Валовіч усёй сям'ёй разам збіраліся і маліліся пану Богу. Быў у палацы, паважанае панства, і збор партрэтаў роду Валовічаў, сярод якіх выдзяляўся партрэт біскупа Валовіча. Канцлер Еўстафій Валовіч, ён жыў у 16 стагоддзі, а біскуп Еўстафій Валовіч, той жыў у 17 стагоддзі. Валовіч Еўстафій, год нараджэння невядомы, памёр у 1630 годзе, вучыўся ў Рыме, каноннік віленскі, удзельнік пасольства Рэчы Паспалітай да рымскага папы ў 1595 годзе і іншых пасольстваў. Біскуп віленскі з 1616 года па 1630. Дамогся ўтварення беларускай арцыдэканіі на чале з намеснікам віленскага біскупа. Еўстафій Валовіч быў віленскім біскупам на працягу 14 гадоў, і за гады яго праўлення было пабудавана аж 26 касцёлаў, і большасць з іх было збудавана менавіта тут, у нас на Беларусі. І зусім магчыма, што вось біскуп Валовіч прыязджаў і сюды, у Люшнева, да сваёй радні. Можа, ён сам і падараваў ім гэты свой партрэт, які заўсёды ў іхнім палацы вісеў вось на пачэсным месцы. Палац Валовіча, паважанае панства, ён стаяў якраз недзе вось тут. І згарэў у 1936 годзе. І Валовічы пазней жылі тут у доме упраўляючага. Тут наогул вось каля возера было вельмі шмат розных гаспадарчых пабудоў. Але да сённяшняга дня тут не засталося анічога, ўсё было знішчана. І сёння вось тэрыторыя, дзе была сядзіба Валовічаў, забудоўваецца. Хаця па правілах гэтага рабіць нельга, бо гэтае месца лічыцца помнікам гісторыі. Валовічамі тут была заложена, паважанае панства, цудоўная водная сістэма. Тут было шмат вось азёр такіх зроблена, сажалак. Ну і тут вось на возеры стаяў вадзяны млын, тут малолі муку, быў тартак, а яшчэ тут рыбу лавілі. Ну, памятаеце, вось рыбакі лавілі рыбу, а паймалі рака. Дык вось тут лавілі і рыбу, і ракаў. Тут іх разводзілі. І адсюль з люшневскіх гэтых азёр рыбу і рака ўжо вазілі да лепшых рэстарацый. Ну, а там гэта ўсё з'ядалі, казалі, прывязіце нам яшчэ, калі ласка. Гандлявалі ракамі тут, значыцца, варонымі і ў люшнеўскай карчме. Ну і, гаворыць, адзін дзядзька прыйшоў у карчму, узяў рака, кухаль піва, ну і рака яму прынесе з адной клешнёй. Дык он кажа, дзе ж другая яго клешня? Ну, і стаяць, от дзядзьку. Гэта ён біўся з другім ракам, дык той яго дарваў яго кляшню. Хлопцы, раз таке дзела, забірайце гэтага слабога рака і давайце мне рака-пераможца. Всім пераможцы падабаюцца. У Люшнева была і карчма, і млын, і тартак, і народнае вучылішча, і валасное праўленне. Таму што Люшнева з канца 18 стагоддзя гэта быў цэнтр воласці. Але нягледзячы на тое, што гэта быў цэнтр воласці, Люшнева мястэчкам ніколі не было. Гэта было сяло. І тут вось, акрамя вось такіх промыслаў, як лоўля рыбы, тут яшчэ займаліся і зборам грыбоў, ягад, лекавых траў. Тут вельмі добра былі развіты ткацтва, прадзенне. Ну і на пачатку 20-го стагоддзя у Люшне пражывала амаль 1000 жыхароў. Вось. А ў народным вучылішчы тады вучылася 72 хлопчыкі і 8 дзяўчынак. Вось дзяўчынак чамусьці мала адпраўлялі вучыцца. Ну, відаць, яны больш з мамамі былі. Яны ў мам вучыліся варыць, ну, не веда як боршч, ну, думаю, юшку з рыбай і грыбамі, дык дакладна.
З 1921 года Люшнева было ўжо ў складзе Польшчы. Гэта быў цэнтр гміны Слонімскага павета. Ну і тады тут у Люшнева жыў у сваім маёнтку Казімір Валовіч і са сваёй жонкаю Альжбетай з роду Даўгяла. І ў іх была дачка Марыя. І вось Марыя тая пабралася шлюбам з Янушам Даманскім. І як пасаг за Маріяю Люшнева перайшло да Даманскіх, але ненадоўга, таму што надышоў 1939 год, і паны вымушаны былі пакінуць свой маёнтак. Шмат што цікава, паважанае панства, сустрэлася нам сёння на гэтай люшнеўскай дарозе. Ну, калі што не ўзгадаў, то не крыўдуйце. Ну, думаю, можа, даць Бог здароўя, будзе вольны час, так яшчэ з вами завітаем у гэтыя гістарычныя мясціны, ды паходзім па гэтых гістарычных сцежках. Ну, а на сёння, паважанае панства, поспехаў, усё найлепшае і да новых сустрэч у новым цікавым месцы. Да пабачэння!